Дональда Туска абвінавацілі ў дзяржаўным перавароце ў Польшчы. Што будзе, калі Рафал Часкоўскі пераможа на выбарах прэзідэнта? Версія партыі ПіС. Хто быў лепшым прэзідэнтам у гісторыі Польшчы? А таксама, колькі зарабляе знакаміты польскі фудблогер і новыя польскія серыялы на Netflix, якіх варта чакаць. Гэта і іншыя тэмы ў выпуску навінаў Польшчы ад падкаста «Зроблена ў Польшчы». Я, Максім, буду знайоміць вас з навінамі польскай палітыкі і не толькі, па-беларуску. Пачнем з міжнародных навінаў. Дональд Трамп прызначыў пасла ЗША ў Польшчы. Ім стаў Томас Роуз. Вось як пракаментаваў гэта прызначэнне прэзідэнта Амерыкі. Томас – паважаны бізнесмен і каментатар, які амаль 10 гадоў вёў паспяховую радыёпраграму і займаў пасаду выдаўца і генеральнага дырэктара «Єрусалім Пост». Ён будзе клапаціцца пра тое, каб нашы інтарэсы былі прадстаўлены ў Польшчы і заўсёды будзе ставіць Амерыку на першае месца, напісаў Дональд Трамп у соцсетках. Прызначэнне выклікала даволі бурную рэакцыю сярод польскіх палітыкаў. Прадстаўнікі і прадстаўніцы партыі «Права і справядлівасць» пачалі пісаць, што ў ўрада Дональда Туска і ў самого прэм'ера цяпер будуць праблемы, бо Томас Роуз знаёмы сваімі кансерватыўнымі поглядамі. Таксама ён неаднаразова падкрэсліваў, што ў ЗША добрыя стасункі з Матэўшам Маравецкім і Анджэем Дудам. Падаецца, што самы стрыманы каментар з боку «Права і справядлівасці» быў у былога прэм'ера Матэўша Маравецкага, які адрэагаваў у твітары словамі «да сустрэчы ў Варшаве». Для параўнання, была еўрадэпутатка ад ПіС Беата Мазурак напісала, што рэжымная кааліцыя Туска сутыкнецца з вялікай праблемай. Гэтым разам клоунскія смешкі не дапамогуць. Чакаем новага пасла ЗША ў Варшаве, будзе цікава паглядзець, ці спраўдзяцца прагнозы палітыкаў. І галоўная тэма тыдня ў польскай палітыцы. Прэм'ера Польшчы Дональда Туска абвінавацілі ў дзяржаўным перавароце. Па-польску гэта называецца «замах стану». Калі пабачыце такі выраз, гэта яно. Давайте разбірацца, што адбываецца. Старшыня Канстытуцыйнага трыбуналу Польшчы Богдан Свінчкоўскі правёў гучную прэс-канферэнцыю, на якой заявіў, што ў Польшчы адбываецца дзяржаўны пераварот. Па словах Свінчкоўскага, 31 студзеня ён падпісаў 60-старонкавае паведамленне аб абгрунтаваным падазрэнні ў злачынстве, здзейсненым прэм'ер-міністрам, міністрамі, маршалкам Сейма, маршалкам Сената, дэпутатамі і сенатарамі кіруючай кааліцыі, некаторымі суддзямі і пракурорамі, а таксама іншымі асобамі. Паведамленне старшыня Канстытуцыйнага трыбуналу накіраваў намесніку генеральнага пракурора Міхалу Астроўскаму, не самому генеральнаму пракурору Адаму Боднару, бо ён яго таксама абвінаваціў у дзяржперавароце. Міхал Астроўскі займае пасаду намесніка генеральнага пракурора, якое атрымаў яшчэ ў часы кіравання Збігнева Зёбры. Яму прад'яўлена абвінавачанне ў парушэнні годнасці пракурорскай пасады, звязанае з так званым бунтам і аспрэчваннем змены кіраўніцтва пракуратуры. Калі вы пакуль не разумееце, на якім дзяржаўным перавароце ідзе размова, то дапаможа разабрацца прэзіс партыі «Права і справядлівасць» Яраслаў Качынскі. У каментары для журналістаў палітык паведаміў, што казаў пра дзяржаўны пераварот, які робіць Дональд Туск і яго атачэнне яшчэ год таму. І паясніў: «Не думайце, што дзяржаўны пераварот – гэта калі танкі і армія стаяць у цэнтры Варшавы. Не, размова ідзе пра незаконныя дзеянні па захопу грамадскіх СМІ, нацыянальнай пракуратуры, блакаванню працы Канстытуцыйнага трыбунала і Нацыянальнай судовай рады, а таксама шэрагу іншых дзеянняў, якія адкрыта парушаюць закон і канстытуцыю». Прэзідэнта Анджэя Дуду журналіст канала «Зэра» таксама спытаў рознымі спосабамі, ці лічыць ён, што ў краіне адбываецца дзяржаўны пераварот. Падалося, што Дуда не вельмі хацеў казаць менавіта гэтыя словы. Ён казаў, што старшыня Канстытуцыйнага трыбуналу дасведчаны чалавек, а тое, што робяць Дональд Туск і яго паплечнікі, гэта сапраўды грубыя парушэнні закона. Калі падсумаваць, якія могуць быць вынікі гэтай справы? Прама зараз, хутчэй за ўсё, ніякіх. Зразумела, што дзяржаўнага пераварота ў Польшчы няма. Гэта спробы ПіС, а канкрэтна Збігнева Зёбры і яго людзей, паказаць свае палітычныя мускулы і зрабіць горш кіруючай кааліцыі. Пры гэтым, падаецца, гэта не абмяркоўвалі са штабам кандыдата ў прэзідэнты Польшчы Карля Наўроцкага. Нават быццам бы старшыня Канстытуцыйнага трыбунала не папярэджваў нават Яраслава Качынскага. Калі глядзець у будучыню, то справа аб дзяржаўным перавароце можа рыхтавацца на часы, калі ПіС вернецца да ўлады, каб усё было гатова да судоў супраць Дональда Туска і іншых палітыкаў кааліцыі. Што яшчэ цікава? На навіну пра дзяржаўны пераварот актыўна адгукнуліся дзяржаўныя медыа Расіі. Шмат навінаў, каментары экспертаў, яшчэ адна нагода, каб паказаць, як усё дрэнна ў Польшчы і ўвогуле ў Еўропе. Калі вам падабаюцца выпускі навінаў ад падкаста «Зроблена ў Польшчы», калі ласка, падтрымайце гэты выпуск лайкамі ды каментарамі, а таксама дашліце ў спасылку сябрам і сяброўкам. Для нас гэта вельмі важна.
А пакуль адны абмяркоўваюць дзяржаўны пераварот, іншыя спакойна сабе працягваюць прэзідэнцкую кампанію. А мы з вамі назіраем за рэйтынгамі кандыдатаў. 6 лютага былі апублікаваныя вынікі новага апытання ад Апінія-24 для Радыа Z. Поліка палякаў спыталі, за каго вы прагаласуеце ў будучых прэзідэнцкіх выбарах. І сярод тых людзей, якія будуць галасаваць на выбарах 18 мая, вынікі наступныя. Рафал Часкоўскі 32%, Караль Наўроцкі 24%, Славамір Мэнсон 15%, за імі ідзе Шыман Галоўня 7%. Пяты ў выніках апытання журналіст Кшыштаф Станоўскі, які аб'явіў, што ўдзельнічае ў прэзідэнцкай кампаніі, але прэзідэнтам быць не збіраецца. Яго рэйтынг прама зараз вышэйшы за рэйтынгі Магдалены Беет, Гжэгаджа Брауна і Адрыяна Занберга. І гэтае апытанне і іншыя паказваюць тое, што ніводнаму кандыдату не атрымаецца перамагчы ў першыя туры выбараў. Таму загадзя можна разлічыць таксама на дату другой туры, 1 чэрвеня. Хутчэй за ўсё, з новым прэзідэнтам Польшчы мы з вамі пазнаёмімся менавіта ў гэты дзень. Апублікаваны даклад ініцыятывы «Аборцыя без граніц» ці АБГ за 2024 год. Гэта ініцыятыва, гэта аб'яднанне 9 арганізацый, якія з 2019 года сумесна дапамагаюць асобам, якія маюць патрэбу ў перапынення цяжарнасці. У гэтым дакладзе прадстаўлены дадзеныя аб абортах, зробленых пры падтрымцы АБГ, а таксама аналізуецца кантэкст, у якім знаходзяцца людзі, якія прымаюць рашэнне аб аборце ў Польшчы. Сам даклад можна знайсці на сайце «Аборцыя Dream Team», а распавяду некаторыя лічбы для разумення сітуацыі. У 2024 годзе ў польскіх бальніцах было выканана 787 аперацый па перапыненні цяжарнасці па стане на кастрычнік. Пры гэтым, пры падтрымцы ініцыятывы было выканана 47 000 абортаў. Найбольш распаўсюджаным метадам перапынення цяжарнасці з'яўляюцца аборты з выкарыстаннем таблетак. Гэта 99% ад усіх абортаў у Польшчы. Для маштабу, кожны дзень 130 чалавек выкарыстоўваюць таблеткі, каб зрабіць аборт. І гэта размова толькі пра тыя выпадкі, у якіх была падтрымка ад ініцыятывы «Аборцыя без граніц». Калі вы хочаце глыбей дазнацца пра сітуацыю з абортамі ў Польшчы, паглядзіце, калі ласка, адзін з мінулых выпускаў падкаста «Зроблена ў Польшчы», у якім мы размаўляем пра гэтай тэме разам з госцяй Волі Ланеўскай. Восень у нас чакаюць адразу дзве гучныя польскія навінкі на Netflix. Размова пра серыялы. Першая навінка – гэта другі сезон серыяла «1670» пра, магчыма, самага вядомага Яна Паўла ў гісторыі Польшчы. Стваральнікі серыяла абяцаюць паказаць нам вёску Адамчыху ў летнім антуражы, а таксама пазнаёміць нас з новымі лакацыямі. Галоўныя героі будуць падарожніцаць, быццам бы нават у іншыя краіны. Пакуль чакаем больш падрабязнасцей, а калі вы яшчэ не глядзелі першы сезон, вельмі раю. Другі серыял «Гевеліюш» ад творцу серыяла «Велька-вода». Сюжэт будуецца вакол гісторыі крушэння польскага парома ў Балтыйскім моры. Прадстаўнікі Netflix звяртаюць увагу на маштабы здымак. 3000 статыстаў, 70 лакацый і 105 здымачных дзён. Кажуць, што такія лічбы ўражваюць нават па мерках Еўропы, а не толькі Польшчы. Калі вам падабаюцца серыялы катастрофы, яшчэ і звязаныя з вадой, варта чакаць. Падкасту «Зроблена ў Польшчы» яшчэ далёка да мільённых праглядаў, але цікава назіраць, што адбываецца на польскім YouTube-рынку. Сайт Plejada.pl распавёў, колькі можа зарабляць вядомы польскі фудблогер Ксёндз Жулё. Блогер, у якога амаль 2 мільёны падпісантаў у Ютубе і відэа якога збіраюць па мільёны праглядаў і вышэй, па ацэнках эксперта выдання, можа зарабляць 800 000 злотых на месяц. Гэта амаль 200 000 долараў. Па падліках эксперта, прыкладна палову з гэтай сумы зарабляе ад рэкламы ўнутры Ютуба, яшчэ столькі ж дадаюць да яго заробкаў рэкламныя і спонсарскія інтэграцыі і праекты. Да таго ж, у блогера ёсць свой склеп мерча, які вельмі добра распрадаецца. У нас з Кірылам пакуль такіх заробкаў няма, але мы стараемся. Будзем вельмі ўдзячныя за вашу падтрымку праз Buy Me a Coffee ці Patreon. Можна разава ці падпісацца на штомесячную падтрымку. І таксама хачу падзякаваць тых людзей, якія ўжо падтрымліваюць наш падкаст грашыма. Менавіта дзякуючы вам наш падкаст рэгулярна выходзіць. Ці ёсць у вас ужо планы на 14 лютага? Нагадаю, што гэта пятніца, і гэта не толькі дзень усіх закаханых, але яшчэ і фінал польскага адбора на Еўрабачанне. Таго самага адбору, у якім удзельнічае падляскі дуэт «Свада» і «Нічас». Будзе прамая трансляцыя, падчас трансляцыі можна будзе галасаваць праз СМС. Клічам усіх падтрымаць сваіх з Падляшша, бо менавіта Падляшша, як мы ўжо не раз распавядалі, гэта самы беларускі рэгіён Польшчы. І гэта сінтэз польскай, беларускай і украінскай культур. Падаецца, што менавіта ў цяперашнія часы гэты сінтэз культур становіцца толькі больш актуальным і важным. І крута, што дуэт «Свада» і «Нічас» ужо падняў папулярнасць падляскай мовы і падляскай культуры ў Польшчы.
А перамога ў нацадборы дадаць гэтаму яшчэ больш імпульсу. Таму трымаем кулачкі за рабят. Як будзе выглядаць Польшча, калі ў прэзідэнцкіх выбарах пераможа кандыдат ад кааліцыі Рафал Часкоўскі? Тут могуць быць розныя меркаванні на гэтую тэму, і сваім бачаннем у эфіры «Факт Лайф» падзяліўся дэпутат ад партыі «Права і справядлівасць» Przemysław Czarnek. Ён распавёў, што, цытата, «калі выйграе Часкоўскі, Польшча перастане быць Польшчай». Аб чым размова? Чарнік упэўнены, цытата, «мы будзем мець справу з аўтарытарным кіраваннем, якое будзе знішчаць нашу незалежнасць, наш суверэнітэт, у тым ліку грашовы. Гэта для мяне абсалютна відавочна. Гэты ўрад не дзейнічае ў інтарэсах польскай дзяржавы. Гэты ўрад дзейнічае ў інтарэсах, якія не супадаюць з інтарэсамі польскай дзяржавы. І, на жаль, Часкоўскі будзе спрыяць гэтаму ўраду». Пры гэтым, на думку дэпутата, перамога кандыдата Караля Наўроцкага дапаможа выратаваць дэмакратыю ў Польшчы. Далей, таксама цытата, не мае словы, актыўнасць Караля Наўроцкага будзе мець шанец выратаваць дэмакратыю ў Польшчы і вершавенства права. Вось такі амаль апакаліптычны прагноз ад дэпутата «Права і справядлівасці» Przemysława Czarnka. Нагадаю, што мой сувядоўца па падкасту «Зроблена ў Польшчы» Кірыл зрабіў іншы прагноз. Калі прэзідэнтам стане Наўроцкі, то Польшча, хутчэй за ўсё, чакаюць датэрміновыя выбары ў Сейм, бо не будзе ніякага сэнсу ў суіснаванні кабінета міністраў і парламента, якія не могуць прыняць ніякіх законаў, бо іх не падпісвае прэзідэнт. Так ужо адбываецца з Анджэем Дудам, і працягваць далей такое няма ніякага сэнсу. Да таго ж, як кажуць, спадар Караль Наўроцкі будзе яшчэ менш зацікаўлены ў супрацы з урадам Дональда Туска, чым Анджэй Дуда. Хто, на ваш погляд, быў найлепшым прэзідэнтам у гісторыі Польшчы? Можа, Лех Валенса ці Лех Качынскі? Пастаўце гэтае відэо на паўзу і напішыце ў каментарах сваю версію, а я пакуль распавяду, што паказала апытанне полек і паляку. Кампанія SV Research для выдання «Впрост» зрабіла апытанне. Каго ў Польшчы лічаць лепшым прэзідэнтам у гісторыі? На трэцім месцы з рэйтынгам у 15% бягучы прэзідэнт Анджэй Дуда. Што цікава, сярод іншых катэгорый апытаных за яго больш галасавалі людзі да 24 гадоў. Сярод іх ён здабыў амаль 23% галасоў. Другое месца забраў Лех Качынскі, брат Ярослава Качынскага, які загінуў падчас смаленскай катастрофы з іншымі польскімі палітыкамі. Ён атрымаў 15,7% галасоў. Ну і хто ж на першым месцы? З вялікай перавагай над іншымі ў апытанні перамог Александр Кваснеўскі. Ён атрымаў 36,9% галасоў. Асабліва шмат галасоў Кваснеўскі атрымаў сярод жыхароў вялікіх гарадоў, у якіх жыве больш за 500 000 чалавек. Там ён атрымаў 50%. Таксама за яго часцей галасавалі людзі з вышэйшай адукацыяй – 41,7%. А яшчэ жанчыны – 37,2% галасоў. Яшчэ за Кваснеўскага прагаласавала амаль кожная другая асоба ва ўзросце 50+, 49,6% галасоў. Легендарны Лех Валенса атрымаў 10,5% галасоў, Браніслав Камароўскі – 5,6%. Выданне «Факт» распавядае пра здарэнне ў Бідронцы ў горадзе Жомбкі пад Варшавай. І, калі што, сушок і сенсацыя – гэта слова з загалоўку навіны. Дык што там здарылася ў гэтай Бідронцы? Як паведамляецца ў навіне, незнаёмец прыйшоў у Бідронку пасля абеду і скупіў усе запасы свініны. Такія закупы звярнулі на сябе ўвагу іншых пакупнікоў, якія былі ў той час у склепе. Людзі пачалі рабіць фота і відэа мужчыны, які скупіў усё мяса. Таксама мясцовыя пачалі абмяркоўваць здарэнне ў адной з груп у соцсетках і прапаноўваць розныя тэорыі. Самае папулярнае, што гэта для рэстарацыі, у якой, відаць, працуе мужчына. Адна з жанчын, якая прыйшла ў Бідронку пасля, распавяла пра свае пачуцці. Кажа, што нават не паверыла сваім вачам, бо прыйшла па свініну на абед, а халадзільнік быў пусты. Мяне асабіста ўразіла, што выданне «Факт» адправіла свайго рэпарцёра ў склеп, каб атрымаць афіцыйны каментар. Працаўнікі Бідронкі адмовіліся каментаваць справу, але ў неафіцыйных размовах сказалі, што тут няма нічога дзіўнага. Мол, кліент мае права купіць тое, што ёсць у краме, і столькі, сколькі захоча. Мужчына прыйшоў, узяў столькі мяса, колькі ім было патрэбна, і няма сэнсу рабіць з гэтага сенсацыю. Навіна ад пракуратуры Зялёнай Горы. 25-гадовы мужчына зарабіў 4 мільёны злотых за 2 гады на медыцынскіх кансультацыях і продажах БАДаў, а ў яго не было нават медычнай адукацыі. Таму фактычна ён падвяргаў пацыентаў і пацыентак рызыкі. Шукаў кліентаў і кліентак мужчына праз сацыяльныя сеткі, для якіх здымаўся ў медыцынскай форме. І ўвогуле затрыманы намагаўся скласці ўражанне сваёй вялікай медычнай экспертызы.
Пры гэтым, па тых дадзеных, што сталі вядомы з прэс-рэліза пракуратуры, вынікае, што як мінімум частка яго рэкамендацый былі антынавуковымі. Напрыклад, жанчыне з анкалогіі ён прапанаваў лячыцца хімічным растваральнікам і хацеў, каб яна адмовілася ад біяпсіі. Прэс-сакратарка пракуратуры зялёнай гуры Эва Антановіч памедавала, што мужчына атрымаў абвінавачванне па 4 артыкулах, сярод якіх пагроза страты жыцця або цяжкага пашкоджання здароўя, нелегальная медыцынская практыка, адмыванне грошай і падатковае махлярства. А цяпер да прагнозу надвор'я. Па дадзеных сервіса «Інтэрія Пагода» на тыдні з 10 па 16 лютага ў Варшаве будзе максімальна сонечнае надвор'е. У працоўныя дні з панядзелка па пятніцу ўвогуле будзе па 9-10 сонечных гадзін. То бок вось як сонца ўзыходзіць, так і свеціць да самага заходу сонца, прабачце за сонца. Але яго будзе так шмат, што хочацца пра гэта паўтараць і паўтараць. З непрыемнага на выходных у суботу і нядзелю будзе 2 гадзіны сонца. Гэта тотал, па гадзіне на кожны дзень. Калі казаць пра тэмпературу, то днём амаль усе дні будзе каля 3 градусаў, самы халодны дзень чакае ў аўторак, каля 0. Ноччу тэмпература можа апускацца да мінус 6 градусаў. Таксама ў аўторак і сераду Варшаву чакае даволі моцны вецер хуткасцю да 30-35 км ў гадзіну. Дарэчы, пішыце ў каментары, для якіх яшчэ гарадоў распавядаць пра надвор'е ў выпуску навінаў. Будзем дадаваць. На гэтым сёння ўсё. Калі вам падабаюцца такія выпускі навінаў, калі ласка, падтрымайце выпуск лайкамі, каментарамі і, калі ёсць магчымасць, донатамі праз Buy Me a Coffee ці Patreon. Да сустрэчы ў сераду. Абяцаю, вас чакае вельмі цікавы выпуск.